видос хороший такой. О, у меня хороший камера. Раптоўнага спаткання закатилося сонце, но успіх зеленый гай. Шок твоей косы, Ты всегда скажешь, хохол какой-то. трапляя серце, між галін проглядала небо, зорки падали на пел долонь. Бегли от рук промені на зорковий огонь. Расцвітала папороть кветка, яшчэ далёка было до зары. Звонкой душкой гуляла рэка ля замкавай гары. Як не адшукаць прыгажуню Арендна казку, курица старуха. як не трапіць на тую сцежню запаветны хай, як не атрымаць страчаную ласку, ці я больш не магу ніколі зноў цябе спаткаць. Між галін праглядала неба, зоркі падалі табе ў далонь. Беглі ад рук прамені на зоркавы агонь. Расцвітала папараць кветка, яшчэ далёка